У вас ёсць план, што будзеце рабіць, калі Лукашэнкі не стане? Важнае пытанне, калі гэта будзе. Ён ведае прагнозы дактароў і пачаў рыхтавацца да грандыёзнага завяршэння ўласнай эпохі. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Трансплантация, Лукашенко трапіў у шпіталь. чтобы подлечиться и желательно быстрее домой. Хочется жить, Дыктатар ведае, колькі яму засталося. но я хотел бы быть оптимистом. Надежда умирает последней. Дзе яго пахаваюць? Я похороны свои или похороны, не знаю, не представлял. Рыхтуюць месца для вечнага спачыну правадыра. Качанова прагаварылася. Как поют, так и отпевают. Ну а нас чакае такая будучыня. Я ўжо іду па хлеб. Лукашенко пакрысе збіраецца на той свет. Ён усё часцей гаворыць пра будучыню пасля сябе, пра спадчыну, пра тое, што трэба паспець, і нават пачаў прасіць прабачэння. Колькі яму засталося, нам, канешне, не кажуць, а ён падобна ведае. Але мы можам вылічыць, знакі ўжо ёсць. Ён хацеў бы яшчэ пажыць і пакіраваць. Очень хотел бы. Але Лукашенко адчувае, што мінае ягоны час і рыхтуецца да гэтага. Это операционный блок. Прэзідэнцкі шпіталь для падтрымання свайго здароўя ён загадзя пабудаваў. Але медыцына і мама Колі па сумяшчальніцтве галоўная лекарка гэтага шпіталю не гарантуюць яму вечнага жыцця. Реанимация, да? Да, с акцентом на обслуживание пациентов с острым нарушением мозгового кровообращения. Калі нельга вечна жыць, то трэба вызначыцца, дзе паміраць і дзе ляжаць пасля. Вы знаете, я похороны свои или похороны, не знаю, не представлял. Часто в шутку начали обсуждать вопрос. Вот президенту там где-то хоронят в каком-то ряду, на каком-то кладбище. А я все больше склоняюсь к тому, чтобы меня похоронили в моей деревне. Месца невыпадковае, глухмень, мала наведнікаў і менш шансаў, што апаганяць магілу тыя, каму ён сапсаваў жыццё. И без огромной очереди людей, которые будут. Да, я хочу там. Дыктатар спадзяецца, што памяць у нас кароткая, што помніць будзем толькі хорошае. Вось і спяшаецца зрабіць нешта добрае, што мае перакрыць 32 гады кепскага. Вы заўважалі, што цяпер ён паўсюль настойвае, каб значныя аб'екты здаваліся не пазней, чым праз 2 гады. Няўжо столькі яму засталося? Утвердили, там такой завод, такой гидроэлектростанцию, еще что-то построить. Помри, ну построй. Так хоча паспець зрабіць добрае для людзей, што гэтым жа людзям смерцю пагражае. Положено к этому времени, умрите, но сделайте. Але ж галоўная спадчына Лукашэнкі не буйныя заводы і фабрыкі, не паліклінікі і шпіталі, не садкі і школы. Ён рашуча настроены да канца гэтага года скончыць найважнейшую справу свайго прэзідэнцкага жыцця – пабудаваць цялятнікі. Нам срочно надо построить эти несчастные телятники. Нужны телятники, павильоны для телят. Ну что, они отстают по строительству этих телятников? Им же надо в этом году все построить. Пабудаваць палова справы. Для Лукашэнкі галоўнае гэтым найвялікшым дасягненнем пахваліцца на ўвесь свет. Для гэтага абраны дзень Х. Хороший профилакторий для телят, очень хороший. К 17 сентября у тебя здесь все вылезано. 17 верасня гэта так званае дзяржаўнае свята, але не выходны. Гэта дзень, калі беларусы працуюць, а Лукашенко хваліцца іхнымі дасягненнямі як сваімі. С праздником, белорусы! Сёлета Лукашенку будзе што святкаваць. Кароўнікі, здаецца, нарэшце дабудуюць. Это то, что надо. А каб подзвіг не згубіўся ў гісторыі, адкрыюць яшчэ і вялізны музей. Там цяперашнім і будучым пакаленням будуць расказваць пра неацэнную ролю правадыра ва ўзвядзенні сараяў для быдла. Когда мы открывать будем музей? К 17 сентября мы успеем все сделать? Спяшаецца пры жыцці пабудаваць музей, дзе галоўны экспанат, канешне, ён сам. Это важно. Надеюсь, что через десятилетия наши потомки все оценят. А якія экспанаты, на вашу думку, мусяць быць у гэтым музеі эпохі Лукашэнкі? Пішыце нам у каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайв. І, калі ласка, пастаўце лайк. Адна з прыкметаў набліжэння смерці, як лічыцца, гэта частае ўзгадванне нябожчыкаў, што Лукашенко апошнім часам і робіць. Я вот сейчас летел и вспоминал, почему я
обратил внимание на Дубка. Он такой крепкий хозяйственник. Ну что говорю, Саша? Александр Дубко, старшыня Градзенскага аблвыканкаму, пайшоў з жыцця чвэрць стагоддзя таму. Лукашенко тады наведаў цырымонію пахавання. Адзіны прадстаўнік мастацтва, з кім прыйшоў развітацца кіраўнік Беларусі, быў Владимир Мулявин. Говорят, Мулявин умер. Это не так. Прыляцеў у Маскву, але развітальных словаў не прамаўляў на пахаванні Барыса Ельцына. На развітанні з вялікім сябрам Уга Чавесам за труну трымаўся разам з сынам Колем. А калі цырымонія скончылася, Лукашенко шчыра радаваўся разам з венесуэльскім народам. Царство небесное, великому господину и отцу нашему Алексею. Ну а такое Лукашенко зрабіў толькі аднойчы. Пацалаваў нябожчыка. Букет з белых ружаў і вянок з чырвоных ружаў Александр Рыгорович прынёс на пахаванне Філарэта, паставіў свечку і, як звычайна, не перахрысціўся. На развітанні з міністрам замежных справаў Владимиром Макеем дакрануўся да рукі нябожчыка, пасля чаго выцер сваю. А як будуць развітвацца з самім Лукашэнкам? Пра гэта думае не толькі ён. Пра гэта думае вышэйшае чынавенства. Прыгаварылася Наталья Качанова, верная паплечніца і, хутчэй за ўсё, адзіная, хто збіраецца гараваць, калі Лукашенко сыдзе. У меня этого ощущения нет. Что вам льстят? Я знаю, что мне льстят. Больш за ўсіх вядома Качанова, якая, можна не сумнявацца, лічыць, што сціплая магіла не для вялікага правадыра. Тое, што яна абдумвае будучую падзею, выявілася нечакана падчас паседжання абедзвюх палатаў парламенту. Выступаў там старшыня камітэту дзяржкантролю, казаў, вядома, пра кароўнікі. Каждый исполнитель должен чувствовать личную ответственность за конечный результат перед президентом. І раптам Качанова загадала праверыць рытуальныя паслугі. Это такой теневой бизнес. Вот мы сейчас на примере города Минска изучили эти проблемы. Нездарма менавіта цяпер Наталья Івановна заважыла, як працуе рытуальны бізнес. Пачалі шукаць месца для пахавання Лукашэнкі і тых, хто зоймецца цырымоніяй. І да ўладаў дайшло, што бізнес выгадны. І чамусьці дагэтуль пераважна ў руках прыватнікаў. Старшыню Савета Рэспублікі занепакоіла не якасць рытуальных паслугаў, а тое, што прадпрымальнікі зарабляюць. Амаль 3000 рублёў цяперашні памер дапамогі на пахаванне. Пры той высокай смяротнасці, якая назіраецца ў Беларусі, гэта істотная нагрузка на фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Дзяржава не хацела па імі дзяліцца. Камітэт дзяржкантролю заняўся справаю. А як адрэагавалі беларусы? Живых пересажали, а теперь за мертвых взялись. Сейчас норм-сервис, все включено, еще и за счет государства. Ну, красота! И париться не надо, а то сейчас государство влезет, все накроется медным тазом. Боюсь, что после ревизии КГК пособия на погребение на один венок хватит. Пока же на обычное погребение хватает. Раз Качанова взялась, значит и этому бизнесу придет в скором времени Беларусы спадзяюцца, што і дзяржаўныя рытуальныя прадпрыемствы правераць, перадусім на якасць паслугаў. Извините вы меня, этими тракторами, экскаваторами закапывать людей, ну это не по-человечески. Вот. А тым часам у свеце збіраюцца жыць у лепшай будучыні. Давайце пабачым, што для гэтага робіцца. На першы погляд усё выглядае звычайна. Грузавікі Айнрайт едуць па дарогах Еўропы і ЗША. Звычайна, пакуль не заўважыш, што кіроўцы ў кабіне няма. Цяпер у шведскай кампаніі каля 200 электрычных грузавікоў, але цалкам аўтаномных пакуль усяго некалькі. Аднак гэта пытанне часу. Усё больш такіх машын будуць ездзіць самастойна. Найперш на прадказальных маршрутах паміж складамі, партамі і лагістычнымі цэнтрамі. Для грузаперавозак гэта асабліва важна. Тут мае значэнне кожная гадзіна, кожны кіламетр і кожны літр паліва. Праўда, дарога ў будучыню не такая роўная, як у рэкламных роліках. У сферы электрычнага і аўтаномнага транспарту ўжо былі гучныя банкрутствы праз высокія выдаткі, жорсткую канкурэнцыю і праблемы з вытворчасцю. Таму цяпер галоўнае пытанне не ў тым, ці з'явяцца беспілотныя грузавікі, а ў тым, хто першы зробіць іх сапраўды масавымі і надзейнымі.
Будучыня прыходзіць і ў дамы простых людзей. Пачаліся выпрабаванні чалавекападобных робатаў не ў лабараторыі, а ў звычайных кватэрах. Сяогуан, калі ласка, прыгатуй мне сняданак. Робат на імя Сяогуан гаспадары дома ў жыхароў кітайскага гораду Ухань. Ён падае хлеб, падагравае ежу ў мікрафалёўцы, прыбірае са стала, мые посуд і складае бялізну. Паводле распрацоўнікаў, робат мае ўзровень інтэлекту параўнальны з 3 або 4гадовым дзіцём. Таму ён ужо можа дапамагаць, але пакідаць яго адказным за сямейны бюджэт пакуль ранавата. Рэальныя сітуацыі значна больш складаныя, бо яны адлюстроўваюць сапраўдныя ўмовы жыцця. Зусім не такія, як чыстыя і акуратнае асяроддзе лабараторыі. У дамах прадметы размешчаныя больш хаатычна, і мноства дробных паўсядзённых рэчаў стварае перашкоды. Распрацоўнікі цяпер клапоцяцца пра тое, каб робат лепш арыентаваўся ў складанай прасторы, праходзіў праз вузкія месцы, даўжэй працаваў ад батарэі, цішэй рухаўся і выконваў значна больш задачаў. Я ўжо іду па хлеб. Робат пойдзе па хлеб у краму, дзе хто будзе працаваць, таксама робат. У цэнтры Пекіна Android ужо прадае таямнічыя скрынкі з цацкамі. Пакупнік выбірае тавар на планшеце, скануе QR-код для аплаты і робат перадае пакупку. А як ён рэкламуе тавар? Дапамажыце, хто-небудзь, калі ласка, купіце гэтых лялек, пакуль яны не выбухнулі ад кахання. Кожная лялька тут эталон прыгажосці. Клянуся сваёй батарэйкай, расчаравання не будзе. Жыццё цяжкае, жыццё стамляе. Абдыміце іх і ўбачыце, як усе вашыя клопаты знікнуць. Як вам такі маркетинг будучыні? Робаты будуць усё больш красамоўнымі, крамы ўсё больш разумнымі, пакупкі больш хуткімі. Не зменіцца адно. І цяпер у будучыні нам па-ранейшаму трэба будзе плаціць. Гаспадарства, а ці ёсць у вас запаветнае жаданне? На наступным тыдні купалле, калі паводле традыцыі фармулююць адно канкрэтнае жаданне. Уяўляюць, што яно здзейснілася, і тады, як кажуць, яно і ў сапраўднасці здзяйсняецца. З вами была Вольга Старасціна. До сустрэчы ў лепшай будучыні.